W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Oczy moje zawsze zwrócone ku Panu, bo On uwalnia moje nogi z sidła. Wejrzy na mnie i zmiłuj się nade mną, bo jestem samotny i nieszczęśliwy. Гэтымі словамі, дарагія браты і сёстры, дарагія дзеці, распачынаем святую імшу ў трэцюю нядзелю Вялікага посту. Перажываючы сёння трэцюю нядзелю Вялікага посту, Євангеліє захочвае нас да навяртання. Калі мы кажам, што мы не папоўнілі граху цяжкога смяротнага, то мы сябе обманываем, і мы з'яўляемся кламцамі. Калі мы кажам, што мы нічога такога дрэннага не робім і не патрэбна нам навяртанне, то мы таксама з'яўляемся кламцамі і няма ў нас праўды. Калі мы кажам, што мы усіх любім, але любім тых, хто да нас добра адносіцца, таксама мы з'яўляемся кламцамі і няма ў нас праўды. У біблійным значэнні навяртанне гэта значыць змена нашых думак, нашых паводзінаў, найперш змена нашага сэрца, а потым нашых паводзінаў. Таму няхай, дарагія браты і сёстры, ад сённяшняй нядзелі кожны з нас задумаецца аб тым, што я магу яшчэ змяніць у сваім жыцці, у нашых паводзінах, у маім сэрцы, каб быць бліжэй да Пана Бога. Перажываем сёння таксама ў трэцюю нядзелю Вялікага посту Міжнародны дзень Карытас. Таму сённяшнія ахвяры, якія мы будзем збіраць падчас гэтай святой імшы, будуць прызначаны на патрэбы, на ўсе праекты і ўтрыманне установы Карытас у Беларусі. Гэтая святая імша адпраўляецца за святой памяці Васілія Ядрынцава ў трэцюю гадавіну пасля смерці і за Яніну Кавэцкую, выпрошваючы для іх Божай міласэрнасці і вечнага шчасця прабывання ў небе. A teraz stańmy wprawdzie przed Bogiem i uznajmy, że my jesteśmy grzeszni i słabi, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracie i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię i zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, braci i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia, dobroci, Ty nam wskazałeś jako lekarstwa na grzechy, post, modlitwę jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinień, które obciążają nasze sumienia i podźwignij nas w swoim miłosierdziu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna,
który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Заходу. У тыя дні Майсей пасвіў авечак цесця свайго Етры, святара Мадыянскага, і завёў ён авечак далёка ў пустыню, і прыйшоў да Гарэба, Божай гары, і з'явіўся яму анёл Пана, полымі агню з сярэдзіны цярновага куста. І бачыў ён, як куст палаў агнём, але не згараў. І сказаў Майсей: «Падыду я бліжэй і пагляджу на гэтую вялікую з'яву. Чаму куст не згарае?» Убачыў пан, што ён наблізіўся, каб паглядзець, і паклікаў яго з сярэдзіны куста, кажучы: «Майсей, Майсей!» Той адказаў: «Вось я». І сказаў Бог: «Не набліжайся сюды, здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, гэта святая зямля». І сказаў яшчэ: «Я, Бог айца твайго, Бог Абрагама, Бог Ісаака, Бог Якуба». І схаваў Майсей твар свой, таму што баяўся паглядзець на Бога. І сказаў пан: «Я добра бачу пакуты народа майго ў Егіпце, я чуў крык ягоны за прыгнятальнікаў яго. Я ведаю яго цярпенні, таму сышоў я, каб вызваліць яго з рук егіпцянаў і вывесці яго з гэтай зямлі ў зямлю добрую і прасторную, дзе сочыцца малако і мёд». І сказаў Майсей Богу: «Вось я прыйду да сыноў Ізраіля і скажу ім: Бог айцоў вашых паслаў мяне да вас. А калі яны спытаюцца ў мяне, якое яго імя, што адказаць мне ім?» Тады сказаў Бог Майсею: «Я ёсць, які ёсць». І сказаў: «Так скажаш сынам Ізраіля: які ёсць, паслаў мяне да вас». І гаварыў далей Бог Майсею: «Так скажаш сынам Ізраіля: Пан Бог айцоў вашых, Бог Абрагама, Бог Ізаака і Бог Якуба паслаў мяне да вас. Гэта імя маё навекі, і гэта на памяць пра мяне з пакалення ў пакаленне». Гэта Слова Божие. Пан єсть ласкавий, пелен милосердя. Pan jest laskawy, pełen miłosierdzia. Благослав душа моя Пана, i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Благослав душа моя Пана, i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest laskawy, pełen miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie choroby. On Twoje życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest laskawy, pełen miłosierdzia. Dzieła Pana są sprawiedliwe, wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Drogi swoje objawił Mojżeszowi, swoje dzieła synom Izraela. Pan jest laskawy, pełen miłosierdzia. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy, bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. «Не хочу, браты, каб вы не ведали, что отцы наши усе были под воблаком, усе пройшли праз море, усе хрестились за Моисеем, у воблака и у моря, усе ели тую духовную ежу, усе пили той самый духовный напой, бо пили с духовной скалы, что сподорожничало им, а скалою быў Христос. Аднак большасць з іх не ўпадабаў Бог, таму яны былі загублены у пустыні. Гэта адбылося як прыклад для нас, каб мы не пажадалі благога, як жадалі яны. Не наракайце, як некаторыя з іх наракалі і загінулі ад згубіцеля. Усе гэтае здарылася з імі. Як прыклад на будучню, бо напісана дзеля навучэння нам, якім выпала жыць у канцы вякоў. Таму, калі некаму здаецца, што ён стаіць, няхай глядзіць, каб не ўпасці. Гэта Слова Божие. Хвала Тобі, Слово Боже. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nawracajcie, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Chwała Tobie, Panie. У той час прийшли некоторые і розказали Єсусу про галілеян, кров яких пиво змішав з їх ахвярами. Jesús odkazał im na гэтае. Думаете, что гэтые галилеяне были большими грешниками за усіх галилеян, бо так потерпели? Не кажу вам, але калі не покаетеся, усё так само загинете. Думаете, что тыя 18, на якіх звалілася Сіламская вежа і забіла іх, былі больш вінаватымі за ўсіх людзей, якія жылі ў Іерусаліме? Не, але кажу вам, калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. І расказаў вось такую прыпавесць. Адзін чалавек меў у вінаградніку сваім пасаджаную смакоўніцу і прыйшоў шукаць плоду на ёй і не знайшоў. І сказаў вінаградару: «Вось я 3-й год прыходжу шукаць плоду на гэтай смакоўніцы і не знаходжу. Сячы яе, навошта яна займае зямлю?» Але той сказаў яму ў адказ: «Пане, пакінь яе на гэты год, я абкапаю яе і абкладу узгнаеннем. Можа, прынясе плод у будучым, а калі не, сячэш яе». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Приглашаю деток ближе сюда к алтарю. Похваленный Иисус Христос. Что-то вас сегодня меньше. Дорогие детки, у меня к вам сразу такой вопрос. Случалось ли с кем из вас, да, например, собираясь в школу, вы, например, забыли учебник, либо же тетрадку, либо же пенал? Бывало такое? Хорошо. А когда, например, тоже вот собирались, например, в школу, да, и с вечера знали, например, то, что у вас будет физкультура, например,
забыли дома кроссовок. Бывало такое? Либо же, например, забывали штаны спортивные. Бывало такое? И что вы тогда делали? Что тогда делали, когда, например, что-нибудь забыли? Когда я забывал школьные штаны, говорил, что это бренд. Хорошо. Что еще кто делал? Родителям звонили. Звонили родителям, да? Что еще делали тогда в такой ситуации? Не шли на физкультуру. И шли на физкультуру, да? В классе оставались, да? Что еще кто делал? А просто ходили на физкультуру в штанах. Хорошо, в обыкновенных штанах, да, пошел на физкультуру? Хорошо, что еще кто делал? Заметил по пути в школу и вернулся домой и забрал. Хорошо, вернулся по пути в школу, Сидел на лавке и ничего не делал. сидел на лавке, ничего не делал, да? Спросил друзей, есть у них запасные, например, там штаны или нету. Хорошо, спросить помощи у друзей, хорошо. А вот если, например, вот по нашей забывчивости, да, например, мы забывали делать, например, домашние задания, да, и, например, учительница говорит, то, что, дорогие дети, собираем наши тетради, да, сдаем на проверку. И что тогда мы делаем? Пытаемся быстро ее сделать. Пытаемся быстро сделать, за 15 секунд, да, как ниндзя, да. Списываем у друга. Списываем у друга, да. Что еще? Давайте, признавайтесь, что еще делаете? Сказать учителю. Да, признаемся учителю, говорим, да. Что еще? Говорим, что забыли тетрадь дома. Говорим, что мы забыли тетрадь с дома, да. И вот представьте бы, учительница, да, такая говорит, знаете, дорогие дети, да, мне директор школы сказал, чтобы, например, я вас не оценивала за то, что вы не сделали. И вот как вы думаете, обрадовались бы тот, кто, например, забыл, либо же не сделал бы домашнее задание? А почему нет? Потому что если ты будешь делать домашнее задание, тебе будут ставить оценки. Ну смотри, ей директор школы сказал то, что, дорогие дети, да, мне сказал директор школы не оценивать вас за то, что вы не сделали. Как вы думаете? Будут, например, польза тому, например, кто забыл? А почему? Давайте подумаем. Двойки не поставят. Не поставят двойку, плохую оценку, да? А хорошо, а почему еще может быть плюс? Что забыл сделать домашнее задание. Да, и можно будет постоянно делать домашние задания, да? Ну хорошо. А почему тогда плохо это будет? Почему плохо будет? Если вот постоянно вот мы будем не делать, нас оценивать не будут. Например, те люди, которые сделали, придет учитель и скажет, а люди, которые делали это несколько часов, будут такие, а зачем я это все делал? Потеряют смысл в этом всем, да? Что еще? Нам не поставят оценок за четверть. Хорошо, не поставят оценок за четверть, да? И будет у нас пустая но кола не будет, да? Если, например, с нечего оценивать, да? Тогда у нас будет 0. Ничего. А сами знаете, то, что 0, ну, у нас не ставят, да? Округляют, да, двойки. Так вот, дорогие детки, да? Так и с нами происходит в нашей жизни, да? Когда вот мы делаем хорошие дела, либо же плохие дела. И сегодняшнее наше Евангелие, да, показывает нам такую правду, да, чтобы мы с вами всегда стремились к лучшему, да, исправляли свое поведение, ну и также, чтобы мы не сидели сложа руки, да, и делали хорошие дела, не ленились, ну и самое главное, стремились на помощь к ближнему, да. Кто помнит, о чем было сегодняшнее Евангелие? Кто помнит? Хорошо, тогда мы с вами, дорогие детки, пойдем
другим путем. У всех ли вас есть дачи, огороды? Есть? Кто что выращивает там? Огурцы, овощи, помидоры, да. А у кого есть сады, например, деревья? Что выращиваете? Груши, яблоки, клубнику, черешню. Хорошо, да? Так вот, дорогие дети, за жизнь Пана Иисуса, да, скажем так, в его территории, где он жил, да, также было очень много различных плодовых деревьев, да. И одно из таких популярных плодовых деревьев, да, является инжир. И вот хозяин, скажем так, сада пришел к садовнику, да, и говорит о том, то, что, ну вот, у меня есть такое дерево, да, которое, ну, уже 3-й год не приносит никаких плодов. Ты возьми его под корень, секи и спали, а мы посадим на это место новое дерево. Но садовник сказал о том, то, что давай мы с тобой еще оставим на, скажем так, 1 год, да, я его обкопаю, добавлю удобрения, да, буду поливать, и мы посмотрим, принесет плоды или не принесет плодов. И, дорогие детки, наверное, с каждым из нас такое случалось, то, что, например, мы дома, да, забудем, например, полить вовремя цветок, да. Было такое. И что происходило? Он завял, да. И что мы делали потом сразу с ним? Поливали дальше и выкидывали потом. Поливали. И потом он, если вырос, то мы его оставляли. Хорошо. А если он не вырастал? То тогда мы его уже выкидывали. Мы его выкидывали, да? Так вот, дорогие детки, так и Пан Бог, и также, дорогие детки, дорогие взрослые, поступает, ну, конечно, прям не в таком серьезном значении, да, но Он дает каждому из нас, да, скажем так, такой момент, особенно вот переживаем Великий пост, да, чтобы мы с вами все-таки не бездействовали, не сидели, да, ровно красиво, а немножко шевелились в плане того, чтобы мы всегда могли, скажем так, осознавать нашу греховность, что, например, нам нужно менять в нашей жизни, да, наши, скажем так, действия, наши мысли, да, чтобы, например, мы начинали, например, больше молиться, а вы, дорогие детки, больше послушными, да, менее капризными, меньше вредничали, да, ну и также, чтобы мы не забывали про нашего любящего Бога Отца. И вот, дорогие детки, по примере сегодняшнего Евангелия, этой, скажем так, притчи, да, про хозяина и садовника, да, и про этот, скажем так, дерево инжира, да, так и происходит с нами. То, что Пан Бог всегда стучит в наше сердце, чтобы мы с вами задумались о нашем, скажем так, наших действиях, да, наших мыслях, и чтобы мы всегда не боялись сделать шаг к Нему. Соответственно, через наши хорошие дела, через, скажем так, нашу, наверное, больше усидчивую молитву, ну и самое главное, чтобы мы с вами, дорогие детки и взрослые, не ленились. Ну и также, чтобы мы с вами реализовали в нашей жизни, самое главное, это любовь к Богу и любовь к нашим ближним. Даже тех, да, кто, например, нам не нравится, дорогие дети, в нашем классе, например, да, тот, кто нас обижает, да, нужно помнить о том, то, что никогда не нужно за зло отвечать злом. А, например, если, например, кто-нибудь с нас в классе обижает, да, то лучше что нужно сделать, дорогие детки, за такого человека? Помолиться. Правильно, помолиться за такого человека, чтобы Бог дал такую ласку, да, чтобы Он нас не обижал. Договорились?
таким маленьким будет заданием, да, чтобы вы, дорогие дети, да, подумали, кто вас обижает, да, и на протяжении этой будущей недели, да, молились за того, кто нас обижает. Договорились? А теперь тихонечко возвращайтесь на свои места. Powstańmy i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy. Z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmy Pisma, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Pana i ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków: wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. z wdzięcznością za dar wiery i za łaskę Świętego Chrztu uzniesiemy nasze modlitwy do Pana Boga. Молимся, святый костел, каб сирот загану гэтага свету быў сведчым праўды і міласэрнасці. Цябе просім. Падтрымай папу Францішка, усіх біскупаў і святароў, каб хапала сілу і жадання на выкаванне штодзённых паслугаў верным. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Дадай уладам усіх краін разважлівасці ў дзеяннях, каб усю рабілі для дабрабыту грамадзян. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Доручаем Табе усіх церпячых і хворых, дадай ім вытрымкі і вернасці Табе, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Прымі ў сваё владарства ўсіх, хто пакінуў гэты свет. Няхай цешацца з Табой у вечнасці. Цябе просім. Wysłuchaj Wysłuchaj nas, nas, Panie. Panie. Благослови нам, присутным ля Твайго алтара, каб мы, наследуючы прыклады папярэдных часоў, былі свядомыя і адказныя за сваё дзеянне і у сучасным свеце. Цябе просім. Молимся за людей, які адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі Яго слова і атрымалі ласку навяртання. Цябе просім. Помолимся у сённяшні дзень, перажываючы Міжнародны дзень Карытас. Помолимся об Божьем благословении для ўсіх тых, хто прыналежыць да арганізацыі Карытас. Каб Бог благословіў ім за іхнае добро, за адкрытыя сэрцы, а таксама каб Дух Святы вёў іх у іхным служэнні. Цябе просім. Молимся об житті вечным для Василия Ядрынцева у 3-ю годовину пасля смерти и за Янину Кавецкую. Цябе просим. Слухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты покликал нас до удзелу у Твоим вечным житті. Учини просим, каб наше життя на землі было згодне з обіцяннями, даденими падчас Святого Христу, праз Христа Пана нашого. Amen.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przez to ofiarą pojednania odpuść nam nasze winy i udziel nam łaski, abyśmy mieli przebaczać naszym braciom przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Albowiem pozwalasz Twoim wiernym co roku z oczyszczoną duszą radośnie oczekiwa świąt wielkanocnych, aby gorliwie oddając się modlitwie i dziełom miłosierdzia, przez uczestnictwo w sakramentach odrodzenia osiągnęli pełne dziedzictwa Bożego. Dlatego z aniołami, archaniołami i wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stał się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec sprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, które żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Pani, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, albowiem tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bóg kiedy stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój. Uczył, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój. Odnowi moją nadzieję, zapalił we mnie любовь. Panie, daj żywую wierу, копьей жить слугам Твоим. Я ведаю, Ty lubisz mnie, ja ведаю, Ty czujesz mnie. Mój Jezus, jednajся со мной, живи во мне. Я ведаю, Ty lubisz mnie, ja ведаю, Ty czujesz mnie. Окажи мне милосердность, натали своим життем. Вічна нова Твоя вірність, Пан мой і приятель мой. Я ведаю, Ty lubisz mnie, ja ведаю, Ty czujesz mnie. Mój Jezus, jednajся со мной, живи во мне. Я ведаю, Ty lubisz mnie. Окажи мне провины и пробacz moje грехи. Pan łagodny i cierpliwy, nie pogardź sługoj Twoim. Ja ведаю, Ty lubisz mnie, ja ведаю, Ty czujesz mnie. Mój Jezus, jednajся со мной, живи во мне. Я ведаю, Ty lubisz mnie.
Umilknij się. Boże, Ty nas karmisz na ziemię chlebem eucharystycznym, który jest zadatkiem niebieskiej chwały. Pokornie Cię prosimy, spraw, aby w naszym życiu okazały się skutki działania Najświętszego Sakramentu przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння трэця нядзеля Вялікага посту. Нагадваем, што набажэнства крыжовы шлях кожную пятніцу пасля ранішняй і вячэрняй святой імшы. Для дзяцей крыжовы шлях у суботу ў 16 гадзін. У кожную сераду пасля ранішняй і вячэрняй імшы, а таксама кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10 гадзін набажэнства песні жальбы. Рэкалекцыі ў нашай парафіі 2, 3 і 4 красавіка. За ўдзел у рэкалекцыях, набажэнствах песні жальбы і крыжовым шляху можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах. Захвочваем у часе Вялікага посту паклапаціцца пра нашых хворых, каб яны маглі прыступіць да споведзі і святой камуніі. Можна запісаць адрасы хворых у канцылярыі на гэты чацвер. У аўторак 25 сакавіка адзначаем урачыстасць звеставання Пана. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 8, 10 і 18 гадзін. Саме гэты дзень адзначаецца як дзень святасці жыцця. На святую імшу 18 гадзін запрашаем бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана па павазе да чалавечага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. Таксама ў гэты дзень будзе магчымасць прыняць духоўнае ўстанаўленне і народжанага дзіцяці. Это спецыяльная малітва, якую на працягу 9 месяцаў кожны дзень трэба адмаўляць і маліцца за ненароджанае дзіця, якому пагражае забіццё праз грэх аборту. Імя гэтага дзіцяці знае толькі Пан Бог, але мы чалавек кожны праз сваю штодзённую малітву можа маліцца за гэтае дзіця. Таму ўсіх жадаючых заахвочваем, каб прыняць гэтае духоўнае ўсынаўленне. У аўторак складковыя імшы за памерлых будуць у 10 і 18 гадзін, а ў 7:30 раніцай гадзінкі. Наступную нядзелю ў нашу парафію прыедзе ксёндз Дмітрый Леўчык, пробашч парафіі святога Юзафа Рамесніка і благасловеных сясцёр мучаніц у Лідзе. Гэта маладая парафія, якая некалькі гадоў таму была арганізавана, і цяпер яны будуюць свой касцёл. Ксёндз Дмітрый будзе на працягу наступнай нядзелі будзе абвяшчаць Божае Слова, і таксама пасля кожнай святой імшы будзе пры выхадзе з касцёла збіраць ахвяраванні на будаўніцтва касцёла ў Скарбонку. Захвочваем дапамагчы, хто мае такую магчымасць, каб людзі ў гэтай маладой парафіі таксама маглі як найхутчэй маліцца ў сваім новым касцёле. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23 да поўначы. Можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Таксама дзякуем сёння за ахвяраванні, якія збіраліся на патрэбы Карытас. Сёння ў нацыянальны дзень Карытас, таксама пры выхадзе з касцёла міністранты будуць раздаваць такія невялікія ўлёткі, дзе можна даведацца трошкі больш інфармацыі пра дзейнасць Карытас і ў нашай дыяцэзі, і ўвогуле ў Беларусі. І таксама трошкі больш інфармацыі, таксама там будзе інфармацыя, калі хтосьці можа яшчэ захоча дапамагчы гэтай арганізацыі, як можна скласці ахвяраванні для Карытас на дабрачыннасць, на ўсе гэтыя справы, якімі яны займаюцца. На мінулым тыдні дайшлі да пана нашыя парафіяне. Геннадзій Юрэвіч, 55 гадоў, Пётр Серпейка, 77 гадоў. Вечны адпочынак рачы ім даць Пане. Światłość wieku ista, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпочынак рачы ім даць Пане. Światłość wieku ista, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпочынак рачы ім даць Пане. Światłość wieku ista, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Наверно, распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай памолімся аб плённым перажыванні перыяду Вялікага посту і рэкалекцыі, а таксама пабожным святкаванні Вялікадня для ўсёй нашай парафіі. Памолімся таксама за ўсіх працаўнікоў, валанцёраў, ахвярадаўцаў Карытас, а таксама ў інтэнцыі ўсіх справаў міласэрнасці, якімі яны займаюцца. Под Твоje obrony. Czekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza,
orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska. módl się za nami. Цяпер прыём Божае благословение на сённяшні дзень і на новы тыдзень, а пасля таксама паблагаславім дзяцей. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.